што азначае навіна пра зняццё санкцый з беларускага калію. І здаецца, што ёсць нюансы. Акрамя зняцця ёсць яшчэ нейкія рэчы, якія не ўлічваюцца. А чаму амерыканцы на гэта пашлі менавіта? Ну, ведаеце, складана зараз выказвацца канспіралагічна, крытычна. Трэба адразу падзякаваць адміністрацыю Трампа за тое, што частка палізняволеных зараз на свабодзе, адносна на свабодзе, але як ёсць. Але цікава, якая матывацыя амерыканская, чаму яны ўвогуле размаўляюць з Лукашэнкам, што яны хацелі б атрымаць. І вось тут галоўнае пытанне, усе на гэта звяртаюць увагу, тое, што самае цікавае для амерыканцаў, магчыма, з эканамічнага пункту гледжання, гэта калій. І не толькі атрымаць магчымасць пакупаць калій, таму што пакупаць можна, ведаеце, дзе заўгодна. Шмат хто вырабляе калій. Канадцы тыя ж. Ну, тыя ж канадцы, мы ведаем, што там ёсць складаныя адносіны паміж Канадай і новай адміністрацыяй, але ёсць адчуванне, што гэта штосьці большае. То бок, пра што я кажу? Тое, што робіць адміністрацыя Трампа ў іншых краінах, заўсёды выглядае як такі big deal, здзелка, калі амерыканцы нешта яшчэ дадаткова атрымліваюць. І, магчыма, размова ідзе пра тое, што мы пабачым амерыканцаў у калійным бізнесе ў Беларусі. У нас ёсць і той самы Слав Калія былы камбінат, Нежын зараз называецца. Мы ведаем, што нацыяналізавалі гэты камбінат. Ну і гэта такі цікавы актыў, які мог бы быць цікавым амерыканцам таксама. Ну, беларуская калійная кампанія, зноў жа клайпецкі порт, который будавалі на беларускія грошы. Ну, гэта ўсё інфраструктура, насамрэч. Ёсць калій у зямлі беларускай, яго шмат, гэта асноўны рэсурс беларускі, і, безумоўна, гэта цікава амерыканцам. Вельмі цікава, як яно можа быць рэалізавана, куды гэтыя пастаўкі будуць ісці. Але мы зразумелі, што для амерыканцаў гэта важна, для ЗША гэта важна. А чаму ўсё-такі вось Лукашенка трымаецца за гэта фамільнае срэбра, можа быць, адно з апошніх, што ёсць у яго руках? Не то, што ён трымаецца, ведаеце, трэба разумець, якая матывацыя ў кожнага з бакоў, у кожнага боку. А Лукашенка, мы ведаем, што ён гатовы за ўладу, за захаванне ўлады аддаць усё, што заўгодна. Мы бачылі гэта ў 2020 годзе, калі ён нават амаль што краіну здаў Пуціну. Зараз мы бачым, што ён можа расплаціцца за тое, каб атрымаць нейкія паблажкі з боку Амерыкі, нават вось гэтым фамільным срэбрам. Бачыла каментар, мне падаецца, самы свежы Анастасіі Лузгіной, даследчыцы Бюрок, пра тое, што так, клайпецкі порт, вядома, нібыта патрэбны для таго, каб адбывалася вось гэты гандаль адбываўся, але што амерыканцы добра разумеюць для сябе гэтыя выгады, гэта не толькі пра тое, каб атрымаць гэты калій і інвеставаць, але гэта яшчэ і пра тое, што можа атрымлівацца і перавод грашэй, і калі здымаюцца санкцыі, тады эканамічная сістэма пачынае лепш рухацца і можна рабіць нейкія big deal в іншых краінах. Дарэчы, чаму ёсць такая ідэя, што гэта яшчэ не ўсё з боку Лукашэнкі, напрыклад, што ён атрымаў не толькі вось гэтае зняццё санкцыяў, але яшчэ нешта. То з амерыканцамі зразумела, яны перамовы ніколі не робяць так, каб атрымаць нешта адно. І вы ведаеце, сацыяльныя сеткі, шмат людзей кажуць пра тое, што навошта ўводзілі санкцыі, калі вось такі кошт, што такое 123 чалавекі, гэта я цытую, калі здымаюцца вялікія санкцыі. Ну, я упэўнены, што не толькі гэтыя людзі будуць на свабодзе, што гэта пакрокавая стратэгія амерыканская, і нават калі мы зараз, насамрэч, мы не маем ніякай інфармацыі, гэта канспіралогія, насамрэч, давайце шчыра казаць. Але калі справа ў каліі, то там трэба зрабіць яшчэ некалькі крокаў. І ў першую чаргу гэта зняць санкцыі з банкаўскай сістэмы. Другі крок – гэта неяк дасылаць гэты калій, напрыклад, у Амерыку. То бок разглядаюцца некалькі магчымасцяў. Гэта, напрыклад, вось як гэта можа працаваць. Напрыклад, амерыканцы набываюць гэты калій, ці яны з'яўляюцца ўласнікамі гэтага калія ў Беларусі, і далей ужо санкцыі насамрэч не працуюць. Яны могуць адпраўляць яго праз Клайпеду, праз іншыя порты. Сутнасць амерыканскі тавар. Ну, амерыканскі тавар, хто забароніць. І нават ёсць такія довольно смелыя ідэі, што можа нават праз Адэсу можна адпраўляць гэты калій. Бок амерыканцы маюць такую магчымасць, і гэта
пашырае магчымасці ўвогуле для гэтага бізнесу. Ну, калійны рынок, наколькі я вот назіраў за гэтым працуючы журналістам, ён вельмі такі, здаецца, ну, калі ўгнаенне, але гэта вельмі важны такі рычаг уціску. Хто асноўны спажыўцы калія? Ну, ЗША, да, але Кітай, вось гэтая Індыя, лацінаамерыканскія краіны, і як бы калі Амерыка ў гэта ўсё ўваходзіць, то гэта нейкі дадатковы, ну, такі дадатковая кнопка з'яўляецца ў іх. Пагэтаму тут Ну, зразумела. вось, бачыце, там, калі назіраць за ўнутранай палітыкай амерыканскай, зараз там асноўная, ну, такая вялікая была дыскусія наконт падтрымкі фермераў. І ведаеце, калі Трамп, ён ужо выдзяляе вялікія буйныя грошы на падтрымку фермераў, гэта электарат, гэта тыя самыя рэднекі, як кажуць. І вось калі ён яшчэ дазволіць ім набываць калій танна, ну, ведаеце, гэта ўнутрыпалітычная справа. Таму, безумоўна, адміністрацыя зацікаўленая. Ну, нам падавалася, што імёны, якія мы учора пачулі, мы ўсе чакалі, і вось, як кажуць, хэдлайнераў беларускага пратэсту. Зразумела, што і ўсіх астатніх вязняў, якія яшчэ застаюцца, якіх вызвалілі. Але ці чакала вось медыа супольнасць такія гучныя імёны, бо падавалася, што пасля Ціханаўскага, ну, нібыта, вось, там, адную гэтую зорку выпусцілі, і вось гэта спыніцца. Але Глеб Германчук, таксама бабарыканцы, казалі, што, ну, чакалі, былі сігналы про то, што гэта можа быць Маша, гэта можа быць Віктар. Што медыа пра гэта ведаюць і думаюць? Глядзіце, і вот даволі складана ў гэты момант эмацыйны разважаць рацыянальна, але выглядае так, што і Беляцкі, і Калеснікава гэта былі тыя людзі, якіх, напрыклад, недзе чытаў Трамп, напрыклад. Просто вось дазволімся такую гіпотэзу. І, безумоўна, гэтыя людзі, ну, мусілі быць вызвалены ў першую чаргу. Усё астатняе гэта ўжо, ведаеце, такая брудная гульня самого Лукашэнкі, яго спецслужбаў, колькі чалавек выпусціць, каго, куды адправіць. Ну, гэта, ну, выглядае вельмі брудна. Але мы бачым, як гэта маніпулятыўна робіцца нават на фоне гэтай биг-діла гэтага з амерыканцамі. Калі, напрыклад, бабарыку выпускаюць, а сын застаецца ў турме. Так. І гэта, ну, мы разумеем, навошта гэта зроблена. Золатаву выпускаюць, а Людмілу Чэкіну З двух праваабаронцаў вось аднаго выпусцілі, другога не. Да, ну, учора гэта была таксама такая трагічная гісторыя. І мы разумеем, навошта гэта ён робіць. Ён з аднаго боку выпускае гэтых людзей, вось пабачылі ўсе вядомага чалавека Віктара Бабарыку. Але як будзе сябе паводзіць? Ну, вы просто адчуйце гэта, калі ваш сын знаходзіцца ў турме. І можна маніпуляваць як заўгодна. Слухай, ну а вот тое, што выйшла Маша Калеснікава, выйшаў Віктар Бабарыка, Павел Сявярыніц выйшаў, которага затрымалі яшчэ до пачатку ўсіх гэтых спраў, таму што вясной 20-го года былі такія даволі масавыя хаджэнні па вуліцах, і Сявярыніц якраз іх узглаўляў тады. Але вось ці азначае гэта, што Лукашенко ўсё, іх больш не баіцца аўтарытэту у гэтых людзей, не баіцца ўплыву гэтых людзей, як думаеш? Ну, гэта добрае пытанне наконт баіцца, не баіцца. Калі б не баяўся, ну, навошта іх выкідваць з краіны? Вось гэта галоўнае пытанне. Калі не баяўся, навошта браць яшчэ раз у другой хвалі закладнікаў, каб заставаўся сын, напрыклад, бо яшчэ раз пра гэта скажу, гэта жудасна. Эдуард застаецца. Гэта ўсё кажа пра тое, што ў Лукашэнкі ёсць пэўная стратэгія, і гэтая стратэгія не з'яўляецца, ведаеце, стратэгіяй упэўненага чалавека. Ён выкідвае людзей, каб яны не заміналі, таму што яны могуць, это актыўныя, яркія асобы, мы ведаем усіх гэтых людзей. І яшчэ і робіць так, каб яны былі, ну, кантраляваныя, так бы мовіць. Ну, безумоўна, гэта не стратэгія ўпэўненага чалавека. А вось у гэтым напрамку, вось гэты гандаль, як кажуць, і вызваленне палітвязняў, і перамовы з Злучанымі Штатамі, ці ёсць нейкі вось гэта, як мы шукаем крамлёўскі след заўсёды, ці не? Ці гэта вось адносіны Злучаных Штатаў, Лукашэнкі, мабыць, ёсць нейкая гіпотэза, ці там ёсць яшчэ і перамоўныя вось гэтыя крокі міратворца? Рука Масквы ці ёсць? Ну, мы заўсёды, я бачу Фёдора і хачу пытаць заўсёды, што там Крэмль. Канспіралогія, да, я разумею, але паглядзіце, з аднаго боку ёсць адчуванне, што гэта санкцыянавана Масквой, то бок дазволілі Лукашэнку гэта рабіць. Але перад прыездам Коўла Мінск наведвае Бастрыкін. І гэта ўжо не першы раз, калі
за некалькі дзён, за дзень, нават у той самы дзень сустрэчы з Абазнач наших амерыканцамі. глядачоў, хто такі вас? Бастрыкін гэта сябра Пуціна, гэта кіраўнік следчага камітэту расійскага, ну, уплывовая асоба, даволі уплывовая. І вось кожны раз з'яўляецца такая асоба, якая, ну, адчуванне, што ён кажа Лукашенко, мы бачым, мы кантралюем. І вось гэта рэакцыя даволі дзіўная, калі пад вечар учора Эйсмонт выказалася, што мы нават не выпустили гэтых людзей, беларускіх палітвязняў, а мы абмянялі іх на параненых расіянаў. Вось такая вось... Украінцы ўжо абверглі адразу. Абверглі, але, ну, не А ведаю. навошта гэта было, як Ну, думаю? вось паказаць, магчыма, гэтай аўдыторыі расійскай, што не-не-не, мы вас не здрадзілі, мы тут не з амерыканцамі шуры-муры не робім, а мы вось... Братскі народ, мы за вашых, за наших мальчиков, за як мальчиков кажуць. в трусиках, ну. Ну, гэта выглядае дзіўна яшчэ і таму, што гэта інфармацыя такая спазнёная. Па-першае, калі людзі выходзяць, гэта можна было там пулу, выбачайце, даць адразу, паказаць, што як бы раней гэта зрабіць, каб была гэтая гіпотэза. А калі гэта ўжо пасля таго, што адбылося, выглядае дзіўна. Ну, там трэба было глядзець, каму я надавала гэты каментар. Гэта быў ТАСС расійскі. Зразумела. Тады ўсё Трэба зразумела. было расійскай аўдыторыі патлумачыць. Гэта плата за мальчыкаў. Ну, а вось добра. Яшчэ заяўляюць, ну, амерыканскі бок, прынамсі, заявіў, што неўзабаве, можа быць, яшчэ 1000 вызвалена там і гэтак далей. Што ты думаеш пра гэту навіну? Рэальна, нерэальна? Выглядае як рэальны сцэнар. Ведаеце, зараз змяняецца жыццё так хутка, ўсё можа здарыцца, але я думаю, што яны разглядаюць гэтую магчымасць. Ведаеце, калі Трамп, такі ўплывовы чалавек для Лукашэнкі, як он там учора казаў, я не льщу, но он мне очень нравится, ну тады зразумела, што калі ён напісаў некалькі разоў, што давайте-ка вызваляйце больш за 1000 чалавек, там і 1300 былі лічбы, і розныя былі лічбы, ну, я думаю, што зробяць гэта. Я спадзяюся, безумоўна спадзяюся. Цана. Якая будзе цана? Ну, вось прайсці гэты крокі па сделке. Калійка, банкаўская Калійка, сістэма. нейкія там яшчэ, возможно, ціск на суседнія краіны, на Літву ў першую чаргу. Ну так, была аб'ява пра тое, што абяцаў, я не ведаю, вас не спраўджала, ці вы можете пацвердзіць, што Кол сказал, Лукашенко абяцаў не дасылаць гэтыя шары. Ён абяцаў, ведаеце, яшчэ ў 94-м годзе ён абяцаў. Калі не пачалі пускаць шары, ён ужо абяцаў, што будзе ўсё добра, але мы бачым, што правакацый хапае.